50 гадоў таму малады і амбітны Лукашенко пашлюбіўся не з простую вясковую дзяўчынаю Галяй, а з дачкою намесніцы дырэктара школы, дзе вучыўся. Если бы не теща, меня бы не было никогда, я бы никогда не был президентом. Але як толькі стаў прэзідэнтам, так адразу Галю пакінуў. Пра Галіну Радзівонаўну, якая нарадзіла яму 2 асілкаў, нават згадкі няма ў афіцыйнай біяграфіі Лукашэнкі. Пра сыноў і шматлікіх унукаў ёсць, а пра афіцыйную жонку ні слова. Але самотным Лукашенко не быў ані дня. Они очень красивы, я это не прячу. 10годдзямі краіна назірала, як адна прыгажуня змяняла другую побач з Лукашэнкам, а часам і 2 адразу. Да, пониже чуть-чуть руку. Пры гэтым Лукашенко лічыць сябе прыстойным сем'янінам, бо не разводзіцца. Официального развода не будет. Зачем это надо? Кому это надо? И завтра жениться? Многоженство. У вас тут и Даша, и подождите, ребенок, Ксюша. и официальная Ну, у вас- жена. А гэта ўсё, аказваецца, не дзеля задавальнення. Гэта цяжкая ноша прэзідэнцтва. Я никогда ни на одном мероприятии не сижу с намыленной мордой среди чиновников. Никогда. Это мой принцип. Всегда девчонки там. Цвёрды прынцып абдымаць найпрыгажэйшых дзяўчат краіны з узростам, відаць, змякчыўся. Апошнім часам замест маладзіц для Лукашэнкі 2 нязменныя жанчыны. Першая – Наталья Ивановна. С особенным уважением, трепетом и, я бы сказала, любовью на самом деле. А другая – асабістая доктарка. Без Святланы Канашэнкі Лукашенко нікуды. Падчас нарадаў яна сядзіць за дзвярыма. Падчас імпрэзаў заўсёды побач. І кавуны збірае, і дровы коле, і за сталом кампанію складзе. Падчас замежных ваяжаў абавязкова разам. І нават калі ён з аўтаматам бегае, доктарка прыкрывае ягоны тыл. Акрамя Лукашэнкі, Святлана сочыць і за ахоўнікам ягонага цела Умкам. Ой, ты моя хорошая. Света, на его. У палацы так гэтую парачку і называюць тата Колей і мама Умкі. А Галіна Радзівонаўна зусім не раўнуе. Кажуць, цешыцца, што побач з ёй Лукашэнкі даўно ўжо няма. А калі яго увогуле не стане, дык паводле змененага Лукашэнкам заканадаўства яна пажыццёва будзе атрымліваць суму, роўную прэзідэнцкаму заробку.